Калі я цяпер не дам шанец музыцы, то ніколі, напэўна. Я працаваў 3 гады ў метро пад зямлёй. Офигеть. Просто я не бачу сябе там. Я не хочу па такіх правілах жыць. Я прабіў гэтую дзюрку ў польскую грамадскасць і творцы. А што это, калі табе раз на месяц не прыходзіць зарплата? Трэба на гэта ўсё паставіць. Усім прывітанне, мяне зовут Тацяна Тимчук, і гэта падкаст «Праца Ваца». Мы з тобой, калі яшчэ да запісу размаўлялі, ты сказаў, што ты майстар мяняць працы. Маш, калі ласка. Ну, слухай, я майстар мяняць працы, гэта сапраўды так. Агулам то я музыкам сябе заўсёды спрабаваў лічыць. Зараз да гэтага іду, але паралельна жыццё ў Беларусі цябе змушае шукаць працы. І жыццё па-за Беларусю падобна. Па-за Беларусі таксама, вось. Калі ўжо казаць паўналетняга ўзросту, то я працаваў не ўсё, што табе сказаў. Я працаваў электрыкам у метро. Вось, я працаваў кухарам, потым сушэфам. Я працаваў кладменам, як называў на складзе. Вяртаючыся, я яшчэ быў на ўсталяванні вакон ПВХ усялякіх. У парку атракцыёнаў працаваў. А там кім? Ну, запускаў на гэты. Паратрупер, вот это вот? Не, запускаў на атракцыёны. Так, з вас 50 000, вы можете паплаваць на лодачцы. Ага. Цяпер я працую ўжо настаўнікам, я выкладаю ігру на бубнах, на барабанах, хто не ведае, вось. Потым я спрабаваў зайсці ў IT. Я пацалаваў дзвер. Не, насамрэч, я зарабіў трошачку грошаў, як бэкэнд распрацоўшчык. Я напісаў некалькі тэлеграм-ботаў па відэа з Ютуба, нейкіх там дзяцей. Сур'ёзна, там 13-годкі нейкія. Цяпер я шукаю працу. Цяпер я... Так і запішем. Цяпер я таксама працягваю граць на бубнах. Цяпер я граю ў гуртах і зараз граю з артыстам, як называць, выканаўца, абсент. Это той, который в ТикТоке завірусіўся. Так. Ты можаш напець, я калі напіваўся такі, што гэта за песня. Я потым уключаю такі, гэту я ведаю. То бок зараз гэта настаўнік ігры на бубнах, гэта бубнач у гурце абсент. Так. І я сябе яшчэ спрабую актуалізаваць як блогер. І я з гэтага таксама трохі зарабляю грошай. Я часам блытаюсь у гэтых канцовках. Карацей, так, я з гэтага... Я набыў сваю камеру, і я сабе пастанавіў, што я хачу выплаціць за гэтую камеру грошы менавіта з блога, і я гэта зрабіў. План у мяне такі. Яшчэ развіваць сябе як агулам. То бок я не толькі пра музыку, яшчэ проста пра жыццё, пра беларускасць, не ведаю. Мне здаецца, этого не хапае часам. Маеш на увазе нейкі контент? Так. Падаецца, што там зрабіць відэа, вось, што зрабіць падкаст. Падаецца. А насамрэч, это вельмі шмат працы, якую людзі не заўважаюць, што застаецца па-за. Калі ты выпускаеш, то бок, в першую чаргу, вядома, я раблю, каб закрыць свае нейкія патрэбы. Сэнсе. Я калі пачала выпускаць падкаст, мне падаецца, я просто пачала залайкваць все, што ствараюць людзі іншыя, просто таму што я зразумела, як гэта важна. Я цяпер, калі гляджу на ютубе відэа, лайк. І мяне нават прасіць не трэба. Я цяпер уже так, каменцік, які напісаць камент. Сапраўды, пачынаеш вось як мінімум гэтым, як это, паказваць сваю павагу, любоў і падзяку. І падзяку, і падтрымку, потому што, сапраўды, этот кожны лайк, таму спадарства шаноўнае, насколькі важна, асабліва беларускамоўны контент. Так, я не ведаю, што ў падкастах робіцца, ставце лайки, подписывайце, пішыце каментары. Пішыце каментары і расшарвайце сваім друзьямі і сябрамі знаёмым. Абсолютно. Слухай, а калі вось ты кажаш, да, мы пачалі з таго, што майстра мяняць працу, а ўвогуле... А якая матывацыя мяняць працу? Як ты выбіраў, да? То бок, вот чаму менавіта кухар? Як так? Ну, скажам, пасля таго, як я працаваў 3 гады ў метро пад зямлёй, насамрэч, трэба... Это электрыка. Так, там, насамрэч, калі мне будуць клеіць людзі, хто працаваў электрыкам, я займаўся аўтаматыкай. Вы заходзілі ў метро, і вось цёплае паветра, якое на вас дзьмухае. Это ты? Не, там яшчэ былі іншыя, але мы рэгулявалі, пры якой тэмпературы яно мае ўключацца, і вентыляцыя, тоннельная вентыляцыя, всякія помпы. Ну, карацей, зноў такі, ты ездзіш у метро, не ведаеш.
Романтика была. Там перші паўгады я працаваў на такім імпэце, што ты ўначы ходзіш па тоннелях, ведаешся, потым разумееш, што это у параўнанні з заводамі гэта кайфы, але агулам гэта звычайная праца дзяржаўная. Вось. Дзе ты просто не цяжка развівацца. Хаця я вельмі хацеў. То бок я хацеў развівацца ў сэнсе, там ж можна разрады, я не ведаю, як па-беларуску сказаць, разрады атрымліваць, даваць нейкія там кваліфікацыйныя гэтыя экзамены. Окей, я зразумела, это кар'ера. Так, але праз тое, што табе трэба плаціць больш грошай, людзі не асабліва хочуць табе. В прынцыпе, так. да. Ідзі павучыся. І гэта па тваёй адукацыі. Так, гэта моя адукацыя з каледжу, а потым я глядзеў украінскае шоу «Майстер-шеф». І ўвогуле я любіў гатаваць. Тыпу, у маёй сям'і смачная ежа заўсёды была, і я так гляджу і такі, камон, там просто людзі прыходзяць, гатуюць, потым стаюць іх, ну, калі ты перамагаеш, ты едзеш во Францыю, в Ле-Кордон-Блю школу, табе дадуць 500 000, не ведаю, там гривень ці што даваць. Я такі, так я магу так працаваць. І все, і у мяне больше не было, у мяне так па жыцці заўсёды, я ставлю сабе цэлі, і я просто не адкладаю і раблю адразу. Я все максімальныя свае сілы спрабую на гэта аддаць, і я пайшоў, знайшоў курсы, вось просто паслухайце, 6 урокаў, адзін з іх тэарэтычны. Там мне Вам распавядаць, што такое пліта? Мне кухар распавядаў, слухай, прынось, я меў прыносіць сваю ежу, мы з яе гатавалі, потым я забіраў, тыпу, гатовы. Прынесі курыцу, будем раздзелаць. Я такі, що я не ўмею раздзелаць. І умоўна, тыпу, было зварыць суп, там, цеста такое. І все, і потым я пайшоў на стажыроўку, плюс быў, што яны дасылалі цябе на рэальную працу. І потым сказалі, не, нам все ж таки не патрэбен чалавек на змену. Праз 2 месяцы мне шэф патэлефанаваў, сказаў, не хочаш да нас. І гэта быў адзін з горшых гадоў майго жыцця. І у той жа момант вельмі прыемны, то бок я яго ўзгадваю. Горшы і прыемны. Так, горшы і прыемны. У моменце я ўзгадваю, што у мяне рукі былі ў тлушчы ад фрыцюра, валасы. Ты 16 гадзін стаіш на нагах. Это сур'ёзна, ты не сядаеш. Ты расказваеш, што ты працавала таксама з гэтым. У цябе заўсёды ёсць праца. Але праз тое, што эмоцыі былі настолькі там яскравыя, праз тое, што яны, як это, не сказаць, абнажоныя. В сэнсе, ты працуеш у калектыве, у якім ты штодзённа па 16 гадзін, ты адразу... Ну, сям'я ўжо такая. І вось, калі вы глядзелі серыял зараз «The Bear», американский. Там аккурат про кухню вось так рассказать. Я гляджу, и у меня, як ПТСР, у меня флешбеки. Я не могу. Вось мы з Викой глядели, я кажу, не, мне некомфортно глядеть. Там настолько реально все это показывали. И зараз неким болем там, да... Зараз я заўсёды так, толькі б не напруживать кухара на працы. Калі я заказываю ежу, думаю, о, магармал. Хотя я разумею, что для кагосьці вось гэты стыль запары, калі табе тэлефануюць, ты кажаш, я праз 5 хвілін патэлефаную. І праз 5 гадзін ты толькі можаш патэлефанаваць. Ну, добра, што не праз 5 дзён. Так. Ты год там, да? Я год там на пазіцыі кухара, потым прапанавалася. В законе бутерброда ў Менску, калі вы былі там. Магчыма, я вам гатаваў вельмі смачныя бургеры. І потым мне прапанавалі быць сушэфам. Я паўгады быў сушэфам, троху больш абавязкаў. І потым я зразумеў, што яно ўплывае на сям'ю. У тым сэнсе, што ты сям'ю не праводзіш часу. Ну, па 16 гадзін штодзённа. Ты прыходзіш дадому, ты адсыпаешся, это начныя былі, это не дзённыя. І я зразумеў, што трэба што-то мяняць. І што я? На што прамяняў? У нас было веселье намечанае, і мне трэба былі грошы. Я думаю, так, мне не хочу зараз. Я хочу памяняць працу, але не хочу думаць, мне трэба просто грошы. Куды я пайшоў? Пайшоў на склад каля хаты працаваць. Быў склад, всякія фурнітуры для мэблі. І там былі партовыя кантэйнеры складзены. Там я называў, як гэта можна назваць нерухомасцю, калі это рухомасць. Яны стаялі проста ў 3 паверхі кантэйнеры. І я прапрацаваў максімальна, ну, моя галава ўменне, як рамантызаваць все падзеі ў жыцці. У тым сэнсе, сур'ёзна, суперскіл. Сур'ёзна, проста людзі, з якімі ты там працуеш, што ў метро, я, як бы у меме, я была і в аду. Ну, у сэнсе, людзі п'юць. Дзе на кухні людзі не толькі п'юць і прымаюць рэчывы нейкія. Ну, то бок, это немагчыма вывозіць на цвярозую галаву. Вось. А на складзе што было? На складзе прыкладна пілі. В сэнсе, я не п'ю. Хаця, один раз у пятніцу выпіў піва на складзе. О, боже мой! Для мяне, ну, мне цяжка, это уяві на працы. Ну, это на працы. Мы такі, а що там увечары, давай півка. Ты зарабіў грошы там? Так, там была магчымасць падпрацовак. І плюс таму, што я калі ўшоў уладкоўвацца на працу, я стаяў каля працы хвілін 30, напэўна. Я не мог туды, у меня ногі не шлі туды, я думаю, так цяжка. Для мяне это дауншифтинг быў такі, што я ў галаве, я іду на склад працаваць.
Не тое, каб я абесцэньваю людзей, хто працуе на складзе. Слухай, не, я тут А праз тое, што у мяне музыка заўсёды была. І я разумею, што я мяняю склад на вось музыку на склад. Мы насабіралі грошы, бацькі дапамаглі, мы сыгралі чмурэннае вяселле, тыпу, аб якім я ўвогуле не шкадую. Мы не зарабілі ў паловы грошай з вяселля. Дзякую сябрам, якія дарылі нам у беларускіх рублях. Ніколі не... Прывітанне. Так, ну ладно, не ўсе, але тыпу не дарыце беларускіх рублях на вяселле ніколі грошы. Тыпу, камон. І ж мяняць трэба ісці потым у даляры все адно. Боже, мне аж зашуміло в сэрцы, калі я пачула пра падарункі беларускіх рублях. І потым я звольніўся са склада і вырашыў, што калі я цяпер не дам шанец музыцы, то ніколі, напэўна. Ну ладно, вось так я паставіў свае пытанні. Это быў У нас вяселле ў 20-м годзе было праз 3 дні пасля выбараў. І я тады вось ішоў 20-й год. Я ўжо паралельна меў 2 ці 3 вучні. І я вырашыў, што я на поўную пайду. Слухай, а вот, давай зараз трошки про этот трек твой як музыкі. Ну, то бок, я так разумею, гэта какая-то гісторыя з дзяцінства. Так, это просто з дзяцінства. Это 13 год мне было. Мне 13 год было, і маім 2 сябрам было по 12. Мы ўтрох вырашылі, што мы зберэм свой гурт. Тыпу шкеты такія. Мы пайшлі па горадзе Менску. Сур'ёзна, у палацы моладзь. Мы адносна недалёка жылі. Всякія вось гурткі, кружкі. У палацы моладзі мы прыйшлі, нам па 12-13 год, а яны нам кажуць, што мы ўжо дарослыя для гэта. 12 год, дарослыя для чаго? Ось, і мы такі, ну ладно. 12-13 год. І мы ўжо все такі засумавалі. Ніхто нас не бярэць. Ну, нема просто. Слухай, то бок 12 сказали, што вы дарослыя. Так, нам сказали палацы моладзі, я памятаю, так мы зашлі такі, ну, ладно. А вось гэты гурткі, якія на базах кватэр праходзілі, ведаеш, там па акустыцы, АМДМ і все такое, аккордики. Ну, это не то, что мы хотели. Мы слухали американский металл, там всякий, британский, такие, что, рок, мы хочем на стадионах граць. Ладно, і вось тады у меня першыню заселіла, у нас трох, напэўна, гэта дубка. Я люблю сваё жыццё, вельмі люблю сваё жыццё, як у мяне атрымліваецца. В сэнсе, як людзі самі знаходзяцца вакол. І просто майго сябра ойчым, у яго на нашым пасёлку, дзе мы жылі ў Цнянкі, знайшоўся адзін хлопец, у якога былі ўсе інструменты, які ўмее граць на гэтых всіх інструментах, на басухі, на гітары, якія робяць аранжыроўкі всякім там, і ў стары КВН ён там запісваў штосьці, і нейкія песні свае запісваў. Мы сустракаемся з ім, яму было 27 год, вось, меней ніж мне цяпер, мне 29. І ён такі, так пайшлі, я покажу, што это такое. У него ў хаце, типу, студыя свая хатня была, он показал, я кажу, а бубны у тебя ёсць? Он такі, ёсць на даче, магу прывезці. Я, калі чую, магу прывезці, я такі, ну, можаш так, можа прывезеш. А ён прывез. І ён мне, я еду, памятаю, у 18-м аўтобусе, які едзе на навінкі. І мне, типу, тэлефаную, ну, я приеду скоро. Я такі, ты хто? Это ж умоўна. А ён прывез бубны. Я бацькам прыйшоў, кажу, можна? Яны на нейкім застолле сидзелі, махнулі, напэўна, там чарку якую. Та хай. Яны не ведалі, што гэта будзе. Я над іх пакоем паставіў барабаны. У нас у прыватным, тыпу, скажем, сектары. І все, і пачалося. І мы збіраліся, і вось уві гэты чалавек. Я не ведаю, ці плаціў яму тую, чым ці не. У нас ніколі не паставало пытанне, што неяк там трэба разлічвацца. 2 гады, праз 2 гады. 3 разы на тыдзень. Ён да мяне прыязджаў, у нас стаяло ўсё абсталяванне, і мы гралі 3 разы на тыдзень па 2 гадзіны. Офігеть. Як банда. Я сыграў свой першы канцэрт праз паўгады у нейкай школе. В сэнсе не в сваёй, на раёне у нас была ў іншай. З гуртом я яшчэ яго не ўсабляў, што это гурт. Там была аўтарская музыка, мне брат прыцягнуў, ён старэйшы ад мяне тыпу на 5 гадоў. А праз год я ўжо ў клубах граў. Мне было 14 год, калі вы слухаце этот падкаст, і 14 год, можна сказаць, спэўніў мару, хаця мне гэта мала было. Я ўжо пайграў у клубах, камон. І вось так панеслася, але гэта заўсёды было, гэта заўсёды не было не пра грошы ў тым сэнсе, што это вельмі цяжка ў Беларусі зрабіць аўтарскай музыкай свой. Плюс, ну, то бок, ты ж хочаш рабіць музыку для сябе, а потым атрымліваецца, што каб зарабляць, трэба рабіць музыку, якую хочуць слухаць. Ну, каверы. Каверы. Я адзін раз паспрабаваў каверы зайсці. Напэўна, магчыма, там быў напор людзей не той, з якім мне комфортна. Але гэта... Як это сказаць? Мне это не падыходзіць. Просто мне это не падыходзіць. Я не хочу сказаць, абесцэніць працу. Ёсць вельмі прыемныя каверы. У мяне людзі, з якімі зараз басіст Філіп, ён на кантрабасе грае.
і яны граюць каверы, якія поўнасцю яны аранжыруюць па-іншаму. І атрымліваецца, што ты граў какую-то сваю музыку. Так, гэта была свая музыка. Потым я ўжо, калі я сышоў з працы, я пачаў шукаць, вось у 20-м годзе пачаў шукаць, што я магу сесійна граць з людзьмі. Ну, то бок за грошы. Тут спаўняецца моя другая мара. Ну, ладно, я не думаў, що это будзе вельмі важным таким мою падзею ў жыцці, але я ў школе слухаў гурт беларускі, без назвы называецца. БН. Так. Я з ім граў. Не, насамрэч, тыпу, нетворкінг працуе. Ўсё у мяне па жыцці, вось апошнія 5 год. Это нетворкінг. Просто сустракаеш, ты разумееш, што твоя праца это штодзённа дзесьці свяціцца. І ты вот мяняў прафесію. Там я зарабіў, прабач, за канцэрт БН $50. Что вы скажете? Граете 14 год, потом за концерт $50 зарабляете. Я думаю, что it worth it. Слухай, але тебе заплатили, а не ты заплатил. Это правда. Я выпил чарку виски, нейкага там, ці старка. Не, ты что, мы старку выпили. Я ніколі не п'ю перед выступами, тады выпив такі, навошта это рабіў увогуле. Вось. І тады я ось щось сказаў, так, пачаў развівацца як настаўнік. Спачатку гэта было... А чаму не? Ідэя прыйшла ўвогуле? Мы сидели, пили пиво. Все, конец. Насамрэч, мне здаецца, вельмі шмат так ініцыятыў паўстае. Слухай, я тут хутчэй ідэя прыйшла, так, але і то, што мы з табой абмяркоўвалі, это ж ідэя дазволіць сабе выкладаць, потому што я ўжо магу. Вось, і ў той момант я быццам бы не... Ось, менавіта браць грошы з кагосьці паўстала, мы сидзелі, пілі піва сур'ёзна, і ў мяне моя сяброўка, моя жонкі сяброўка, кажа, я хаджу да настаўніка, і мне штосьці не падабаецца. Так. В школу ходила, и тема прогрессу. Я кажу, так давай. Она мне рассказывает, что не отринете. Я так кажу, я ведаю, як с этим. Насамрэч, один простой отказ. Сиди, играй. Ось, она приходила, и я пачаў брать. Раз, это першае, напэўна... Это першае за грош. Так, это ўжо. Потым мяне парэкамендавалі яшчэ адна з нуля. То бок тая умела штосьці граць, а іншая з нуля. І это для мяне выклік быў. Чалавека вучыць з нуля, гэта не тое самае, што перавучваць. Вось. І гэта ўжо другі быў. Это, напэўна, гэта я ўж пачаў на канцы 19-х. Гэта яшчэ я паралельна працаваў на складзе і паралельна пачаў у хаце неяк вучыць. То бок не на студыі, у меня ў хаце быў. Так. У выніку перад эміграцыяй зрабіў ідэальнае месца, яке я ўбачыў. Як пачала развівацца твоя менавіта вось гэта прыватная практыка як настаўніка? Потому што мне падаецца, для многіх гэта такая, я хочу, і неважна там выкладаць, не ведаю, быць псіхатэрапеўткай ці штосьці яшчэ. І вот это вот першы кліент, окей, некая выпадковасць. А як потым, як это ў цябе было? Я потым пачаў слухаць сваё цела. Насамрэч, я пытаў, я ўжо тебе казаў, я пытаў у, скажам, людзей, якіх я лічыў дасведчанымі, якія ўжо не першы год гэтай справе. Хтосьці па прычынах аўтарскіх праў мне не дасылаў. То бок, я бачу, што іх ёсць нейкія падручнікі, я кажу, вы маглі б мне даслаць падручнік. Ты пачаў методыку. Так, я зразумеў, што трэба нейкая методыка, і вельмі у мяне ў галаве хаос быў. Трэба было па палічках неяк все раскладаць. І я просто потым пачаў гэта ў соло рабіць, ад рукі запісваў. Ты быў сам сваю методыку пісаць? Так, я не люблю казаць, што это моя методыка, ведаеш? В сэнсе я не люблю назвы, аўтарскі курс. Назови, як ты хочаш. Вот як бы гэта назваў? Просто для мяне так гучыць як аўтарская методыка. Окей, ладно, фактычна. Калі па справах казаць, окей, аўтарская методыка, сапраўды. Я, напэўна, прапісаў 12 лекцый, скажем, чарнавік, у сэнсе я прапісаў, што я хочу бачыць, як я хочу там што паказаць людзям. І цяпер уже стаіць пытанне знайсці грошы. Ёсць і краундфаундинги новыя. Вось, я паспрабую туды закінуць. Так, я ў выніку хочу выпусціць. Разумею, што я не хочу быць тым самураем ужо. Ты ведаеш? Ёсць вось гэта. Я сам гэта зараблю. Я зараблю курс відэа па-беларуску, каб людзі вучыліся граць на бубнах. І калі яны захочуць альтэрнатыву. Не па-ангельску, не па-расейску, а па-беларуску. Потым я разумею, што пакуль я сам буду збіраць грошы, навошта, калі ёсць шмат людзей, які могуць проста дапамагчы, таму што гэта беларускі прадукт будзе. І вось я думаю зараз пашукаць грошы. Ось, гранцікі ж так піляць. І вяртаючыся да этой гісторыі пра пошук кліентаў, я так разумею, рэкамендацыі. Рэкамендацыі, сарафан працуе заўсёды. І это как раз таки прасвяціць таксама, да? Хадзіць свяціць з тварам. Так. Вось нетворкінг — это новае слово, так? Это сарафан. Вось, скажем, то бок ты знаходзішся без знаёмых. Я люблю больш сарафан. Сарафан, так. І, вядома, вёў блог. Это свяціцца,
Гэта калі ты музыка ходзіш на канцэрты, хаця не заўсёды люблю хадзіць на канцэрты. А гэта быць адкрытым. Это быць адкрытым, у сэнсе табе прапаноўваюць. І часта, вельмі часта гэта можа быць не за грошы. Рэспект вуліц. Умоўна, праца музыкі, гэта, для мою думку, быць гатовым, калі табе зробяць прапанову, альбо ты будзеш гатовы, то бок у тебе склалася галаве ідэя, і ты можаш яе зрабіць в сэнсе. Таму што, умоўна, мне прапановаць граць у бэнд, а мне не хапае досведу. Я б не прайшоў тады. Што я тады б сказаў? Ну так. А які быў конкурс? Не было. Мне просто Лютыч сам патэлефанаваў, прапановаў. Таму што у меня быў праз аднаго чалавека. І мы Так, вядома, нетворкінг. І ім спатрэбіўся бубнач. І мы загралі, і я такі, вау. Клас, слухай, ну такая натхняльная гісторыя, мне падаецца, вот эти вот гісторыі, калі там хтосьці ты граў, хтосьці шоу, да цябе падышоў, ну я прям... Я заўсёды не люблю, калі пра гэта кажуць, ну яму пашанцавала. Гэта не пашанцавала. Ты павінен быў стаяць месяц, гады на марозе. Ну, вот, знаешь, што да цябе падышоў. Слухай, ты казаў пра тое, што в Беларусі і ўвогуле, ну, музыка, гэта не та гісторыя, за которую там плацяць. Ці змянілася ўвогуле гэта стаўленне, калі пераехаў? Як з гэтым в Польшчы? У Польшчы ёсць свабода, трэба памятаць, ёсць свабода слова, ёсць свабода дзеяння. Што такое свабода? У мяне тэрапеўтка пытае, як вам жывецца са свабодай? А я... умоўна, у меня прошивка беларуская засталась. Я сабе шмат чаго забараняю. У тым сэнсе, што яна, скажем так, я не забараняю, я не даю сабе дазвол на гэта. Умоўна, я магу зрабіць свайму гурту тур. І мне не трэба ісці... Гастролькі не надо получаць. Не трэба гастролькі. Ты просто пішаш сам у клубы. У тым і фішка, што ты хочаш рабіць, ты робіш. І ты хочаш зарабіць на этом, ты можаш зарабіць. У Варшаве мы арендавалі клуб за 500 злотых. Знайшлі 2 гурты яшчэ. Сыгралі на 3 гурты з нейкімі дзіцякамі. Кожны гурт зарабіў яшчэ на гэтым там по 150-200 $. Мы думалі, што мы ўвогуле не купім клуб. Ну так, я таксама аренду купілі, мое першае пытанне, аренду адбілі? Так, я таксама. Мы уезжаем, і мне Лешак, это з польскім гуртом, што мы играем, он кажа, ну вось у нас есть каса. І ў кожную гурту я такі, сэнсе есть касса. Что это? Так. Яны мне тады прапанавалі граць як сесійная музыка, в сэнсе ім вось тэрмінова патрэбна. Мне падаецца важна тут галочка, што ты яшчэ граеш з польскім гуртом. Так, я граю з польскім гуртом. Вось. Мне ўсё адно, знаны, незнаны, для мяне ён самы лепшы. Я зразумеў, што цягам часу, што вось калі я раблю штосьці для душы, што мне трэба, каб не абавязкова быў гатунак музыкі такі, як я сабе недзе надумаў. Мне галоўна, каб людзі былі добрыя, а людзі добрыя. І цяпер То бок вы тут уже, ну, ты больше атрымліваецца, ну, там... Я прабіў гэтую дзюрку ў польскую грамадскасць. Клас. Што я вельмі хацеў, не хацеў заставацца ў беларускай бурбалцы. Мне дыхаць цяжка. Я думаю, што з цягам часу мне ў Польшы цяжка будзе дыхаць, я не ведаю. Я просто так думаю. Забачымі, як то бэндзе. І яны мне заплацілі тады таксама $150 за выступ. Я думаю, за аўтарскую музыку вы гатовы мне плаціць грошы, як музыка сесійная. Ну, вы ж маглі знайсці некага знаёмага, кореш, не ведаю, сябра, прыяцеля. Ну, все, што робіць чалавек, там можна сказаць, жытло тут каштуе больш, тое каштуе больш, зубы ты лечыш за мільён грошай умоўна. Камон, па-за ўсім, па-першае, мы на свабодзе. Вось чым. Яшчэ не адрозніваецца, што мне... Я ў Беларусі пакуль... Ты граеш у Беларусі, і тебе цяжка уявіць, што ты будзеш граць дзесьці за мяжой. Альбо ты полностью сыходзіш у это падзел, альбо ты едзеш у Маскву граць музыку, Піцер, альбо ты едзеш на захад, невядомы агульны захад. І это что-то такое? Што-то невядомае. Я мару, так, я хочу граць за мяжой. Я граю за мяжой, я такі... Я не хочу граць у Польшчы. Я хочу граць за мяжой. Вось. Не, насамрэч вельмі прыемна. Тут вельмі шмат пляцоў. І вось, што я хацеў сказаць, што тут у цябе просто ты што бярэш і робіш. Я бачу вось гурты, якія, скажем, словом, андэграунд, так? Якія не прадзюсарскія, не зарэжысіраваныя, не... Просто яны бяруць і робяць канцэрты ў Чэхіі. Взялі, паехалі, зрабілі. Взялі ў Германіі, зрабілі. Яны з кімсьці зрабілі такую... Скамунікаваліся з кімсьці, і ўсё. І табе дастаткова проста ісці ў гэтым кірунку. Ну, і граць, вядома. І гэта цэніцца, гэта прыемна. То бок тут гэта цэніцца, і грашыма, і людзі гатовы хадзіць проста... Простое, што больш грошай у краіны. Ці атрымліваецца у цябе зараз зарабляць на жыццё музыкай? Цяжкае пытанне. Насамрэч, цяпер я чакаю канцэртаў
выплатаў за іх. У мяне атрымлівалось зарабляць, правда, некалькі месяцаў. Ад 600 до 1000 доляраў у Польшчы. Ну, тыпу, яно пакупляла хату. Але ты маеш пастаянна круціць рэкламу, пастаянна шукаць. То бок сарафан все адно рана ці позна скончваецца. У мяне блог даволі пашыраны. На выкладанне. Пра запіс я не кажу, таму што тут узровень музыкі набагата вышэйшы. І знайсці, каб камусьці запісаць песню. Па-першае, цябе ніхто не знае з палякаў. То бок ты троху на ступеньку, ты на прыступку назад, як ты не хацеў, адыходзіш. І то бок, мне здаецца, наколькі ты інтраверт, экстраверт, ну, я б не раю інтравертам пераязджаць. Ладно, не, пераязджайце ўсе, хто хоча, але вельмі цяжка інтравертам. Эміграцыю, тыпу, і сферу я агулам вось кажу, што. І праз тое, што я адкрыты, я ўсім проста кажу, унутры мне страшна, але ўсім кажу, я адкрыты да ўсіх прапаноў. Кожны раз на сустрэчы я кажу, я адкрыты да ўсіх прапаноў. Потым вось ты мне прапановаеш запісці падкаст, і тыпу, у мяне ўсё адно тыпу ёсць трывожнасць. Ну, у сэнсе, это новая справа, это новая рэч, ці хтосьці кліча. Карацей, это вось пра, зноў такі ж, сарафан. І можна зрабіць так, каб ты зарабляў. Просто трэба на гэта ўсё паставіць. Весці блог, перыядычна пуляць рэкламу на свае ўрокі. Это бізнес. Гэта бізнес, гэта сапраўды. Просто я зразумеў, я выпісаў на лістку, чым я хочу займацца, чым я не хочу зноў займацца, падкрэслю. Я хацеў бы вось больш канцэртнай дзейнасцю займацца цяпер. Таму што я преисполнился з выкладаннем. Цяпер лета яшчэ не так шмат вучняў. То бок, у меня выходзіла, што было па 10 вучняў. Добра, калі будзе 5-6. Ну, я правильно чую, што, ну, па сутнасці, калі гэта ўсё ж такі, ну, как бы да гэтага ставіцца, так, не ставіцца, падыходзіць як працы, як да бізнеса. Спакойна можна. Будь якой тут праз гэтую свабоду дзеянняў, ты не хвалюешся, ты заводзіш, даже нават не абавязкова заводзіць ІП, гледзячы, колькі ты зарабляеш. В сэнсе, тут ёсць трыал версія ІП, не рэгістраваная гэта. І можна зарабляць. Можна, я праз то, што людзей больш грошай. А для заробку я паспрабаваў сябе як контент-мейкера, папрацаваў за грошы у адным праекце. І цяпер таксама спрабую, тому што мне атрымліваецца, на мою думку, рабіць рилсы. Я веду свой блог на Ютубе, то бок нагледжанасць ёсць жаданне, і камусьці я даваў кансультацыю наконт блогу. То бок да цябе можна звяртацца як на кансультацыю. Так, я магу здымаць відэа, фільмікі, як тут кажуць. Ой, абажаю. Вось, так. Накрэнцаць фільмікі. І мне падабаецца, асабліва ўсё, што звязана ежай. Я люблю... З чего бы это? Так. Все, што я расказваю, гэта падобна, як ты просто па нейкіх кочках едешь. Ну, в сэнсе, ты едешь, у тебя не прокатанная дорога. Скажем так, я не хочу ісці ў жабу працаваць. У жабку можна хоць заўтра пайсці працаваць. Я разумею, што... І разам з тым ты можаш пайсці на нейкі фултайм, умоўно. Я магу пайсці на... Навучыцца, ты ж там на пытах вучыўся. Так. Можна пайсці і ўсё паставіць на гэта. Але я не бачу сябе там. Я вельмі удзячны сваёй жонцы, што яна мне дае вось гэты шанец. Магчыма, я сябе шмат забараняю. Ну, вось ведаеш, умоўна, ў галаве. Але яна мне дае гэты шанец. Я магу прыносіць нестабільна грошы ў хату. Так. Ну, праца ўвогуле, я 5 год гэтым займаюся, вот з моманту 5-й год будзе хутка, з моманту склада. Я не звыкся, што ў мяне дзень увогуле. Я зранку, вучу польскую. Таму што я разумею, што я рана ці позна выйду на польскі рынок, скажам, як бубнач. У мяне пачнуць нейкія прапановы ад палякаў, ісці не толькі вось тут адзей зарабляць. Гэта ўклад. Это мой уклад у развіццё сябе. Потому что без польской мовы я не хочу тут развиваться. Это логично. Потым я разумею... Потым у меня репетиция 4 гадзіны. Ось сёння з абсента было. Ты вучишься, прыходзіць харэограф, прыходзіць відэограф, каб ставіць канцэрты далей. То бок гэта іншы ўзровень. То бок граць гэтую музыку ўжо не настолькі цяжэй, як і той, што я граў. Я ўжо это умею. Але гэта ўжо больш пра перформанс. Это больш пра... Потым ты едзеш, нетворкінг, ты штось... Падаецца... Ось то, што я все назваў, это мне не прыносіць, это прыносіць мне 0 грошай. Это праца. Але гэта праца, якую ты не заўважаеш, як, ну, сам часам ты не заўважаеш. І людзі збоку такі, ну, ввогуле мне все адно, так, вось чым ты займаеш? Я б хацеў твой графік. Чувак, а ты ідзі графіку нема, у гэтым і фішка. І я вось цяпер на шляху, каб прыняць, што ў мяне графіку вось звычайнага нема. Тыпу, што я ў нядзелю вечар пайду здымацца ў кліпе.
Я зноў у панядзелак мне прыйдзе, аўторак у меня канцэрт, потым пачнецца далейшае тыпу харэаграфічныя, паслухай, ты тут вось граеш добра, толькі пакруці палкай, тут вось так парухайся, вось такое. Для кагосьці выглядае як такая праца мары і жыццё мары, ведаеш. Так, давайте, залетайте. Спачатку на урокі да мяне. Але ўсяго свае касты. Вось гэта праўда. Я гэта бачу просто як не пагаджацца на тое, што прапануе грамадства. Я як зачахну, завяданне просто прыйдзе ў тым сэнсе, што я там няма жыцця для цябе нейкага. І мне як это справядлівасці. Я паспрабаваў розныя працы. Я паспрабаваў і 5x2, і 2x2, і 1x2. Я паспрабаваў і начны, і склад, і я не хочу. У меня вось была спроба ў IT зайсці. І ты ж прям, это я быў у офісе, я быў на созвонах, я быў на сумовях, дзе мяне прадавалі як бэкэнд распрацоўшчыка 5+ досвед. Разумееце, о co chodzi? На тебе глядзяць галандцы. Это ім просто. Я на таких проектах, я не на таких проектах працаваў. Мне так некомфортно это было. Я разумею, что это ж такие правила. Я не хочу по таких правилах жить. Где мне трэба хлусіць просто ў вочы людям. Я не могу просто хлусіць. Мне, ведаеш, это як калі б так далей пайшло, як это у тэрапіі называется, калі ты просто не сваім жыццём это жывеш. Якія касты жыць сваё жыццё? Касты жыць нестабільнасць, заробку, нестабільнасць, графіку. Пакуль што. Так, можна даваць сегодня, сёння. Вось. Але у тебе як і плюсы свабоднага графіку, так і мінусы ёсць. Плюсы ты просто захацеў сустрэцца з чалавекам а 12, падаецца. Я іду на 5-дзёнку, каб я сустрэўся з кімсьці на ровары пакатацца аб 11 у дзень. Гэта ж кайфы, калі няма людзей нідзе. Але ты разумееш, што ты ўвечары будзеш сидзець, прапісваць, напрыклад, лекцыю падручніка, ці гатаваць дамашкі, рыхтаваць сваім вучням, ці правяраць там дамашку. То бок у цябе няма графіка, у цябе няма нейкая... У меня есть Google календар, які я планую весці. У меня есть Notion, у меня есть все. Я спрабаваў все, што пра тайм-менеджмент. Ведаеш, мне шмат просто кліенты, которые, напрыклад, наадварот хочуць ісці нейкую сваю справу, там з фултайма. Это одно з самых першых страхаў. А што это, калі табе раз на месяц не прыходзіць зарплата? Цяжка. І я помню, я сама, калі не працавала 4 месяца, я помню, что это прям такі был момент, и такая, в смысле? Типа там, 15-е, а її нема. І это вот момент, што табе дапамагае вот унутрыня з гэтым? Увогуле, гэта, мне здаецца, звычайная, як это, фінансавая... Грамотнасць. Сур'ёзна. Весці свае все прыходы. Я не про зарплату зараз, а про вот эту нестабільнасць, ведаеш? Все, што ты... Вельмі цяжка. Хадзіце да тэрапеўта, хадзіце да псіхатэрапеўта. Продалі. Насамрэч, варта, я чуў, але я так не рабіў. Будаваць свой расклад ад адпачынку. Тэнісе вось тыдзень ёсць, ты намеціў сабе, што ты суботу, нядзелю ты не працуеш. Я сабе вызначыў стабільнейшую нядзелю, не бяру урокі. Слухай, я табе расказваю, быццам я нічога не раблю. Я не працую ў нядзелю, я не працую па вечарах. Я выставіў такія межы, калі я не працую. Тое, што ты мне ўсё распавядаеш, для мяне это гучыць как да халеры працы. Насамрэч, вельмі шмат коммуникейшенов, скажем. Ты казаў про то, что мэты это, в принципе, нейкі твой такі стыль, жыцця, што ёсць мэты і што гэта тебе не травіць. Якія планы зараз? Апошні тыдзень я зразумеў, прааналізаваў паміж тэрапіямі у мяне аналіз. Дарэчы, вельмі прыемнае пачуццё, што я не забываю ўсе свае думкі. Я раней казаў усім, што я меламан. Я ўмею падабраць музыку пад будзікі настрой, а потым разумееш, я просто... Я глушыў усё, я ўмею падабраць, калі вам патрэбен діджэй пад вашу трывожнасць. Я ёсць. Вось, насамрэч, і так, я апошні месяц, у мяне разрадзіліся ўжо слухавкі. Яны лежаць. Тому што хоч слухаеш, гэта вось для чаго? Для таго, што зразумеў, што будь-бы што я не рабіў, я не ведаю, наколькі тут дрэнна, добра, не ведаю. Я просто заважыў, што я сабе просто челленджы заўсёды кідаю выклікі. Калі б не гэта, я б, напэўна, не быў там, дзе я сёння. Па планах. Планы ў мяне наступныя. Я хачу далей, хачу сыграць эти 4 канцэрты зараз з абсентам. Купляйте квіткі в шапке профілю. Так, купляйте, прыходзьце ў Варшаве 15-го і будзе Літва, Латвія, Эстонія.
Вось напрыканцы верасня, даты сам не памятаю. І калі гэта будзе даваць добрыя грошы, все адно я не хочу пакідаць толькі музыку ў сваім жыцці. Я зразумеў, што вельмі шмат часу ёсць і мне падабаецца ідэя, як я паглядзеў у Ісландыі норм яны жывуць, яны удзень яны адвакаты, увечары ў іх свая ферма з канямі. Я ўсё жыццё вось думаў пра адну музыку толькі. Часы ідуць, я разумею, што канцэпты мяняюцца. Хачу знайсці сабе працу на палову дня. У сферы мне было б цікава паспрабаваць з відэа, ось контент-крэйтар, як это модна называць, то бок камусьці здымаць відэа, ці быць у гэтых відэа, ці мантаваць гэтыя відэа. То бок я гэтым і так займаюся. І я разумею, што ў мяне ўжо багаты досвед, каб гэта рабіць. І калі будуць рэальныя праекты, мне будзе яшчэ больш жаданне тыпу развівацца. Там сябры, хто шукае контент-мейкера, рилс-мейкера, калі ласка, спасылочка на Евгена. Падпісвайце. Ну вось і паралельна блог. Мне хоць вельмі хочацца развіваць свой блог. У мяне за паўгады амаль 700 подписчиков. Офигеть! А для белорусского ютубу... Я тебе это возьму консультацию, может быть, еще приду. Для белорусского ютубу я скажу по-беларуску. Вось, што я хацеў. Я хачу апошнім часам зноў у мяне з'яўляецца быццам бы жаданне сілы аднавіць працу над падручнікам і запісаць відэакурс да яго. Аўтарскі курс. Аўтарская методыка. За одну гадзіну 100 песен вывучыце. Як кажуць, не школы барабана. Карацей. Вось мне хочацца запісаць, каб быў такі прадукт, скажам, прадукт у беларускай інфапрасторы. Таму што мне падабаецца, што робіць часопіс «Памылка», напэўна, называецца. І вось мне хочацца штосьці, каб было з музычнага свету таксама. Таму што ёсць у Менску крама, музычная скарбонка, напэўна, называецца. Я не хочу выдзеліць беларус. Для мяне это па змоўчванню ўжо ідзе. Вось хочацца зрабіць, каб быў прадукт такі. Я тебе вельмі разумею. У мяне прям, то, што мы таксама тут робім, мне прям какая-то такая ідэя, што сапраўды трэба напаўняць беларускамоўным контентам асяроддзе, таму што як па-іншаму? То бок няма контента, значит, што там жыцця няма? Во! І я тык-ток гартаю, і нейкі хлопец малады даволі, па голасе, што я магу, падлетак. У Майнкрафт грае па-беларуску. Клас! І там было вельмі шмат лайкаў. В сэнсе, я не глядзеў, колькі праглядаў, але можна меркаваць, калі было 5000... Нават я б паглядзела, 5000 лайкаў было пад відэа, умоўна, на 10, 50 стабільна было праглядаў. То бок, калі браць X10, в сэнсе... І вось такога, ведаеш, не капаць... Жыцця, паўсядзённасці. Так, паўсядзённасці. То бок, я сваім курсам відэа не хачу вучыць беларускай мове. Я хачу вучыць граць на бубнах. Просто у мяне па змоўчванні стаіць не расійская, а беларуская. Магу субтытры дадаць ангельскія. Ці польскія, напрыклад. Калі вяртаешся да плана... Музыка, канцэрты, выкладанне... Музыкі. Выкладанне музыкі. Падручнік па музыцы. Па музыцы, таксама. І вось контент, я хачу, я кажу, контент. Блог і контент. Так. І слухай, ведаеш, і неяк гэта все так цэласна, то бок, як не сказала, знаеш, ты калі казаў, што я там шмат працы. Як ты казала, што эта размова можа быць тэрапеўтычная, сёння прыйду падумаю над гэтым. Над чым? Над тым, што я табе сказала цяпер. У тым сэнсе, як я бачу бліжэйшую будучыню. Я всю размову усміхаюся, тому што сапраўды ведаеш таксама, нягледзячы, ты там часта кажаш, што складана, нестабільна, але яно... Я разумею, быццам і ведаеш, гэта цяжкі вельмі дафамін, які атрымліваю. Вось, не, у тым сэнсе, што платавасць, то, што ты кажаш, кошты за гэта вялікія, але якасць гэтага жыцця сама... Адчуванне. То, што ты... Я не ведаю нават. Мне цяжка выдзеліць нейкую адну. Ось агулам это ідзе. Я дзе граў? Я ўсё адно ў Беларусь не вяртаюся. Пра яшчэ адну мару, пра якую я мог ўжо сказаць. Вось парк дружбы народов в Мінску. Помню, конечно. Дзе Макдональдс. Так. Там быў дазволены, калі вы нас слухаеце, мітынг у падтрымку Светланы Ціхановскай, калі было там просто цемра людзей. Я там быў, я граў там. Да? Я там граў. І зноў-такі ж, гэта было выпадкова. Я працаваў тады на складзе, на тым все самым складзе. Это быў аўторак. У чацвер быў гэты мітынг. У аўторак я гартаю так, бачу, БН грае, Лютыч там, все такое. Я ўжо ведаю яго. Думаю, з кім бы там сыграць? Было б кайфова там сыграць. Такая, ведаеш, белая зайздрасць. Я разумею, што за дзень, каб туды трапіць, у сераду шукаюць, у сераду ў дзень шукаюць бубнача на замену ў адзін той гурт. Гэта быў абед недзе.
у мяне просто вот это вось незразумелы пачуцці страха, задавальнення, непаразумення, што тыпу. Яны кажуць, у нас вечары можа быць рэпетыцыя, 5 трэкаў трэба вывучыць. Калі б у мяне было досведу, я б не паспеў. Я паслухаў трэкі, я запісаў, як людзі пішуць шпоры, у сэнсе структуры і ўсё такое. Мы прыйшлі, сыгралі раз, наступны дзень я граў. Там пікавая была 68 тысяч людей. Ну окей, возьмем тыпу 40. Што? Нарадовы тут Майли Сайрус, скажу, Тейлор Свифт 68 была. Ну, гэта і потым я спачатку такі трошку абясцэніў, у сэнсе, это ж не мэтавая аўдыторыя, а потым, ну, в сэнсе не мэтавая. Это игралася беларуская музыка для беларусаў. Это был лепшы опен-эйр. Это был лепшы опен-эйр. Это быў лепшы. І я просто, калі ў моманце, ты ж калі граеш, ты не можаш, ну, там, сканцэнтраваны на тым, як ты сябе паводзіш, як граеш, і тако. І ў адзін момант я паглядзеў, я не бачу в канцэ краю людзям, і гэта на тваіх родных месцах. Што можа быць лепей, і ніж граць? Там, дзе ты піў кефір з булкай, моўна, еў мак гэты, ведаеш, ты чызбургер. І марыў быць тым самым музыкай. Так, а тут, і потым у выніку там былі гурты, якія гралі, і ў трох я заіграў. Адным я на замене быў БН, і яшчэ у адным 2 гады быў таксама у Менску. Яно таго каштуе нібыта. Яно таго вартае. Але я разумею пра сваю... Ну што, тэрапію, як все тут, я разумею, пазнаю сябе, што просто я быў не згодны з усім ладам жыцця ў Беларусі. Ну, это не пра палітыку, а агулам, тыпу, як там ідзе паўсядзённасць. І а цяпер толькі пачынаю быццам вучыцца жыць сваім досведам. Что вось, бяры, рабі. І ты не думаешь, что там міліцыянер прыйдзе, тебе там просто скажа, табе нельга спаць на лаўцы. Хочу і сплю. Хочу іграю, хочу сплю, хочу я это. Добра, дзякуй вялікі. Дзякуй табе, што паклікала мяне. Сур'ёзна, прыходзьце на падкаст, і калі вас будуць клікаць, гэта мае тэрапеўтычны эфект. Тэрапеўтычны эфект, дзякуй.